серцем живої води, хай болі тривоги змиває усе, Яго ласка й милость, хай в радості дух п'яє. Кожний, хто прагне, кожний слабий, іди до криниці, випий серцем живої води, хай болі тривоги змиває усе, Яго ласка й милость, хай в радості дух п'яє. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто прагне, кожний слабий, іди до криниці, випий серцем живої води, хай болі тривоги змиває усе, Яго ласка й милость, хай в радості дух п'яє. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Пане, прийди. Пане, прийди. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогі сестри і брати, всім привітання на Святої Мши. Сьогодні третю неділю Великого посту. І сьогоднішня неділя, я надіюсь, і так знаходиться у середині
вось гэтага перыяду нашага навяртання, пакаяння, падрыхтоўкі да Пасхі. І сёння пачуем слова пра самарытянку, пра тое, як Езус сустракае яе пры студні, просячы вады. Думаю, што час Вялікага посту таксама з'яўляецца такім часам, калі мы можам прасіць Езуса аб вось гэтай вадзе жыцця, вадзе, якая дае жыццё вечнае. Сёння таксама, можа, не выпадкова, вось Евангелле пра жанчыну 8 сакавіка таксама маем магчымасць сёння быць удзячнымі Богу за нашых жанчын, за матуляў, сёстраў, бабуляў. Бог дае нам вось гэты дзень прыгожы для таго, каб быць удзячнымі. Таму варта ім карыстацца, варта сапраўды цаніць тых, хто ёсць побач з намі, і быць удзячнымі. Гэтую святую імшу цэлебруем за ўсю нашу парафію, просім патрэбных ласкаў, заступніцтва Маці Божай, таксама давяраючы ўсіх нашых блізкіх, памерлых Божай міласэрнасці, просім для іх ласку прабывання ў Божым валадарстве. А каб мы маглі годна маліцца, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молімся. Божа, крыніца усялякай міласэрнасці і дабрыні, Ты даў нам, як лек ад граху, пост, малітву і добрыя ўчынкі. Спагадна прымі прызнанне ў нашай слабасці, а калі мы падаем пад цяжарам нячыстага сумлення, няхай заўсёды падымае нас Твая міласэрнасць праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні народ прагнуў вады і наракаў на Маісея, кажучы: «Навошта гэта ты вывеў нас з Егіпта, каб замучыць нас смагаю і дзяцей нашых, і статкі нашыя?» І ўсклікнуў Маісей да Пана, кажучы: «Што зраблю я народу гэтаму, яшчэ крыху, і ўкамянуюць мяне?» І сказаў Пан Маісею: «Прайдзі перад народам і вазьмі з сабою некаторых са старэйшын Ізраіля, і кій той, якім ударыў ты Ніл, вазьмі ў руку тваю і ідзі. Вось я стану перад табою на скале ў Гарэбе, і ты
Ударыш у скалу, і выйдзе з яе вада, і народ будзе піць. І зрабіў так Маісей на вачах старэйшын Ізраіля. І назваў тое месца Маса і Мерыба з прычыны сваркі сыноў Ізраіля і выпрабавання імі пана, калі казалі: ці ёсць пан сярод нас, ці няма. Гэта Слова Божае. Не робите жорсткими ваши сердцы, не робите жорсткими ваши сердцы. Придите, заспяваем Пану, ускликнем Богу скале нашего збавлення. Станем с подякою перед обличчям Ягоным, у песнях ускликнем Яму. Не робите жорсткими ваши сердцы. Придите, поклонимся и упадем, окленчим перед Паном, який нас створив. Бо Он наш Бог, а мы народ Ягоной паши и овечки Ягоной руки. Не робите жорсткими ваши сердцы. О, каб вы послухали сёння Ягоны голос, не робите жорсткими ваши сердцы, як у Мерыбе, як на пустыне у день Массы, где мяне спокушали айцы вашыя. Вы пробовали мяне, хоть и бачили справы мае. Не робите жорсткими ваши сердцы. Читание послания святого апостола Павла до римлянаў. Браты, апраўданыя паводле веры, мы маем мир з Богом праз Пана нашага Езуса Христа, праз якога, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем. І мы ганарымся надзеяй на славу Божию, а надзея не асароміць, таму што любоў Божия вылілася ў сэрцы нашае праз Духа Святога, які дадзены нам. Калі мы былі яшчэ слабымі, Христус у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Пане, Ты сапраўдны збаўца свету, дай мне живой воды, каб нам не прагнуть. Хвала Тебе, Слово Божие.
Пан з вами. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час прийшов Єзус у самарійський город, званий Сіхар, близько до наділу землі, який дав Якуб сину своєму Юзефу. Була там студня Якуба. Єзус же, стомлений дорогою, сів при студні. Було каля 6 години. Вось приходить жанчина з Самарії зачерпнуть води. Єзус каже їй: «Дай мені піть». Вучні ж ягони адышлі ў горад купіць ежы. Жанчына, самаранка, каже яму: «Як ты, юдей, просіш піць у мяне, самаранкі?» Бо юдеі не маюць зносіць з самаранамі. Езус сказаў ёй адказ: «Калі б ты ведала дар Божы, і хто кажа табе: дай мне піць, то сама прасіла б у яго, і ён даў бы табе жывой вады». Жанчына кажа яму: «Пане, у цябе і зачарпнуць няма чым, а студня глыбокая. Адкуль жа ў цябе вада жывая? Няўжо ты большы ад айца нашага Якуба, які даў нам гэтую студню, і сам з яе піў, і дзеці яго, і статкі яго?» Езус сказаў ёй адказ: «Кожны, хто п'е гэтую ваду, зноў прагне, а хто будзе піць ваду, якую я дам яму, не запрагне навекі, але вада, якую дам яму, стане ў ім крыніцай вады, якая цячэ ў жыццё вечнае». Жанчына кажа яму: «Дай мне гэтай вады, каб я не мела больш прагі і не прыходзіла сюды чэрпаць». Ён кажа: «Ідзі і пазаві мужа свайго і вяртайся сюды». Жанчына сказала ў адказ: «У мяне няма мужа». Езус кажа ёй: «Ты праўдзіва сказала, што ў цябе няма мужа, бо мела ты 5 мужоў, а той, каго сёння маеш, не муж табе. Праўдзіва ты гэта сказала». Жанчына кажа яму: «Пане, я бачу, што ты прарок. Бацькі нашыя пакланяліся на гэтай гары, а вы кажаце, што месца, дзе трэба пакланяцца, у Єрусаліме». Езус кажа ёй: «Павер мне, жанчына, што надыходзіць час, калі ні на гэтай гары, ні ў Єрусаліме будзеце пакланяцца айцу. Вы пакланяецеся таму, чаго не ведаеце. Мы пакланяемся таму, што ведаем, бо збаўленне ад юдэяў. Але надыходзіць час, і цяпер ужо ёсць, калі праўдзівыя вызнаўцы будуць пакланяцца айцу ў духу і праўдзе. І такіх вызнаўцаў шукае сабе айцец. Бог ёсць духам, і тыя, хто пакланяецца яму, павінны пакланяцца ў духу і праўдзе». Жанчына кажа яму: «Я ведаю, што прыйдзе Месія, які завецца Хрыстом. Калі ён прыйдзе, абвесціць нам усё». Езус кажа ёй: «Гэта я, які гавару з табою». У гэты момант прыйшлі вучні ягоныя і дзівіліся, што ён размаўляе з жанчынай. Аднак ніводзін не спытаўся: «Чаго ты хочаш?» або «Чаму ты гаворыш з ёю?» Тады жанчына пакінула свой збан, адышла ў горад і казала людзям: «Ідзіце, паглядзіце на чалавека, які расказаў мне ўсё, што я рабіла. Ці не Хрыстус гэта?» Яны выйшлі з горада і пайшлі да яго. Тым часам вучні прасілі яго, кажучы: «Настаўнік, еш». Але ён сказаў ім: «Я маю для спажытку ежу, якой вы не ведаеце». Тады вучні сказалі адзін аднаму: «Хіба нехта прынёс яму есці?» Езус кажа ім: «Ежа мая ў тым, каб выконваць волю таго, хто паслаў мяне завяршыць яго справу. Ці не кажаце вы: яшчэ 4 месяцы і настае жніво? А я кажу вам: падыміце вочы вашыя і паглядзіце на нівы,
як пабялілі яны ўжо для жніва. Жнец атрымлівае плату і збірае плён для жыцця вечнага, каб разам цешыліся і сейбіт, і жнец. Бо праўдзівая ў гэтым прымаўка: адзін сее, другі жне. Я паслаў вас жаць тое, над чым вы не працавалі. Іншыя працавалі, а вы увайшлі ў працу іхнюю. Шмат самаранаў з горада гэтага паверыла ў яго, дзякуючы слову жанчыны, якая сведчыла, кажучы: «Расказаў мне ўсё, што я рабіла». Таму, калі прыйшлі да яго самаране, прасілі яго заставацца з ім. Прасілі яго застацца з імі. І ён заставаўся там 2 дні. І яшчэ больш людзей паверыла, дзякуючы слову ягонаму. А жанчыне казалі: «Мы верым ужо не дзеля твайго апавядання, бо самі пачулі і ведаем, што ён сапраўды збаўца свету». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дарагія, трэцюю нядзелю Вялікага посту чуем доўгае слова, доўгую літургію слова, і яна ўся як бы дапаўняе вось той час, які мы перажываем, таму што слова, якое чуем, яно заўсёды карысна, яно заўсёды жывое, яно заўсёды на месцы, заўсёды яно як бы трапляе туды, куды павінна трапіць у нашае сэрцы. Сённяшняе першае чытанне з кнігі Зыходу гаворыць нам пра Маісея, пра народ, які наракаў, таму што не было вады. І гэтае месца пазней назвалі Маса і Мерыба, таму што па прычыне сваркі сыноў Ізраіля, якія выпрабоўвалі імя Господа, ці ёсць ён сярод іх ці не. І за гэта таксама і Маісей паплаціўся, таму што не ўвайшоў у зямлю, падрыхтаваную Богам, таму што таксама як бы забраў на сябе альбо прысвоіў Божую ласку, каб даючы народу піць, кажучы: ці верыце ў тое, што я ўдару гэтую скалу там кіем і вада выплыве. І думаю, што у гэтым слове ў першым чытанні таксама Бог паказвае нам, да чаго мы можам быць здольныя, як бы прысвойваючы такім чынам Божую ласку, разлічваючы на тое, што мы самі ўсё ведаем, разлічваючы на тое, што мы ведаем, як лепш, як павінна быць. А час Вялікага посту з'яўляецца ў першую чаргу такім часам, каб мы у пакоры сталі перад Богам, каб мы ў пакоры сталі перад ягоным словам. І у лісце святого Паўла да рымлянаў чуем такія словы, дзе Павел кажа, што апраўданыя паводле веры мы маем мір з Богам праз нашага Пана Езуса Хрыста, праз якога, зноў жа, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем. І пытанне ў тым, ці мы трываем у гэтай Божай ласцы. Час Вялікага посту з'яўляецца для нас напамінам пра гэтую Божую ласку, у якой варта трываць з пакорай у Божым слове, разважаючы яго для таго, каб выкарыстаць тыя моманты, якія дадзены нам да навяртання, дадзены нам для асэнсавання нашага жыцця, да больш глыбокага перажывання тога часу, які Бог нам дае. Ён, ведаем, напоўнены рознымі момантамі, і больш вясёлымі, і больш складанымі, і часам цярпенняў, часам нерашучасці, часам перажыванняў за сябе, за
за сваіх блізкіх, за здароўе, за многія іншыя рэчы. І думаю, што ўсё ж такі, не гледзячы на гэтыя нашы перажыванні, мы сёння слухаем і гэтае слова пра самаранку, пра гэтую сустрэчу яе з Езусам каля студні Якуба. Студня, пра якую сёння ідзе гаворка, была месцам, дзе вельмі шмат людзей сустракалася. Там адбываліся вельмі розныя падзеі. Магчыма, таксама некаторыя экзегеты гавораць, што і вяселлі таксама, і розныя іншыя такія важныя моманты, дзе ўвесь народ збіраўся. І бачым таксама, што там былі і язычнікі, самаране, былі таксама юдэі. І сённяшняя сустрэча, яна паказвае ў першую чаргу тое, што Езус таксама знаходзіцца ў тым месцы важным як для юдэяў, так і для самаранаў. І гэтая гаворка самаранкі, гэтая размова яе з Езусам паказвае на тое, што Езус мае магчымасць даць ёй усё і даць адказы на ўсе яе пытанні, на тыя, якія турбавалі яе сэрца, якія яна перажывала, але ні з кім не магла падзяліцца. Езус уваходзіць у яе жыццё, ўсё ставіць на свае месцы. Простымі словамі, кажучы, я табе магу даць той вады, ад якой не будзеш ніколі прагнуць. І, канешне, ў нашым уяўленні, і, магчыма, уяўленні самаранкі гэта вада, якая, не ведаю, чыстая, якая не адстойваецца, якая, скажам, заўсёды свежая. Але Езус кажа пра штосьці іншае. Езус кажа пра штосьці нашмат глыбейшае. Святы Аўгустын, які жыў у 5 стагоддзі, казаў такія словы, што «неспакойнае маё сэрца, пакуль не спачне ў Богу». Бо неспакойнае сэрца чалавека, пакуль не спачне ў Богу. Думаю, што святы Аўгустын нездарма казаў пра гэта такім чынам. Бо сэрца наша, сэрца чалавека заўсёды неспакойнае. Толькі Езус, толькі Бог можа яго супакоіць. Толькі Бог можа даць той вады і даць адказы на тыя пытанні, якія нуртуюць нашае сэрца. І час Вялікага посту з'яўляецца такім пошукам гэтых адказаў на пытанні, але можна іх знайсці заўсёды толькі ў Езусе. Гёте калісьці казаў таксама такія словы, што чалавек, так вельмі, можа, непрыгожа сказаў, але, напэўна, з сэнсам, што чалавек у сваім жыцці падобны да крысы, которая з'ела яд. Яна метаецца ўсюды, бегае, шукае, ўсё есць, што навокал ёсць, спажывае, п'е і так далее, пастаянна неспакойнае. Параўнанне такое не вельмі прыгожае. Думаю, што згодзіцеся са мной. Але ўсё ж такі ў гэтым нешта ёсць. Таму што гэтае параўнанне паказвае таксама сапраўднае аднясенне чалавека, да чаго мы павінны адносіцца, да каго мы павінны адносіцца. Толькі Бог можа даць тую ваду, ад якой ніколі не будзеш прагнуць. А значыць, пазнаўшы Езуса, пазнаўшы Бога, ты маеш магчымасць супакоіць сваё сэрца. Тое, што адбываецца навокал цябе, гэта прыгажосць свету Божага, але ты да яго адносішся са спакоем Божым. Таму што ты ведаеш, навошта ён табе дадзены. Ты ведаеш, для чаго ты жывеш. Ты ведаеш, для каго ты жывеш. І сёння Езус у гэтай размове з самаранкай паказвае ёй штосьці нашмат глыбейшае, паказвае таксама праўду пра сябе. Кажучы пра яе жыццё, Езус кажа, што ты цяпер не маеш мужа, той, з кім жывеш, не твой муж, а ты мела 5. І гэта яе ставіць у праўдзе.
Немагчыма супакоіць сваё сэрца без праўды. Немагчыма адкрыць Бога без праўды. Толькі тады, калі адкрыеш пры дапамозе Божай ласкі праўду пра сябе, які ты ёсць. І толькі тады зможаш зразумець, навошта табе Бог, што Ён можа для цябе здзейсніць, тое, што Ён можа для цябе зрабіць. Першую чаргу у сваім слове адкрыць табе праўду пра сябе самога, і толькі гэта можа быць пунктам зваротным. Толькі ад гэтага моманту ты можаш адштурхнуцца і, прыняўшы Хрыста, жыць далей у спакоі. І думаю, што такое жыццё у спакоі, яно можа сапраўды стварыць магчымасць для іншых, магчымасць пазнання Бога, пазнання таямніцы збаўлення, да якой мы ўсе пакліканы. Няхай сённяшняе слова таксама дае нам надзею, дае радасць на тое, што у Богу заўсёды можам знайсці супакой. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Тварыцеля неба і зямлі, Сына Божьего, единородного, Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, и Он делил нас, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, сделан Марии, и стався человеком, укрыжован так само за нас, при Понском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, на небо сядет праворуч Отца, ничего в паре, судей живых и померы, я Бога Отца не лучше конца, веру в Духа Святого, Аминь, животворца, и за Отца и Сына походить, кому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв през пророков, веру в один святий католицький апостольський костюм, визнаю один Христ, відпущення грехов, чекаю воскрешення помилуй і життя вічного у Христі. З удячнасцю за дар веры і за ласку Святого Христу узнясём нашыя малітвы да Пана. Молимся за святы касцёл, каб ён нёс людзям Божае прабачэнне і надзею на новае жыццё. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб яны захоўвалі вернасць Богу і Евангелію. Цябе просім. Молимся за людзей, якія адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі Яго Слова і атрымалі ласку навяртання. Цябе просім. Молимся за тых, хто ў хуткім часе прыме сакрамент Хросту, каб Христус шчодра адарыў іх сваімі ласкамі. Цябе просім. Молимся за тых, дзякуючы каму мы прыйшлі да веры, каб Бог узнагародзіў іх і адарыў сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молимся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла і Ванды. Цябе просім. Молимся аб жыцці вечным для памерлай Яўгеніі. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з уваскрослым Панам у вечнасці. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з уваскрослым Панам у вечнасці. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з уваскрослым Панам у вечнасці. Цябе просім.
Добры Божа, Ты паклікаў нас да ўдзелу ў Тваім вечным жыцці. Учыні просім, каб нашае жыццё на зямлі было згоднае з абяцаннямі, дадзенымі падчас хросту. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Милосердны Божа, праз гэтую ахвяру ачысці нас ад правінаў. Ласкава просім Цябе, дай нам сілы, каб мы ахвотна прабачалі братам нашым праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим и до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, калі прасіў самаранку падаць вады, ужо адарыў яе
ласкаю веры. І так горача жадаў, каб яна жыла ў веры, што запаліў яе сэрца, у яе сэрцы полымя Божай любові. Таму мы дзякуем Табе, разам з анёламі праслаўляем Твою моц усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна высшая, благословенный Той, кто приходит у имя Бога. Хосанна высшая. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и жадаем Твоего преступления. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам, святым Францішкам, святым Піо і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой
які пілігримуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство И моц, и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Хто ж вип'є води, якую я дам яму, не запрагне ніколі. Але вода, што дам яму, станецца ў ім крыніцаю вады, што цячэ ў жыццё вечнае. Подари супокоє
дари супокоє наших серці, Єсу, а дари супокоє наших серці, Єсу. Застанься тут, о Пане наш, застанься тут, о Пане наш, и супокой буде сярод нас, а дари супокоє наших серці, Єсу. Молимся. Пане наш Боже, ужо на зямлі Ты даешь нам хлеб эўхарыстычны, як задатак хвалы нябеснай. Покорно Цябе просім, каб плён гэтай таямніцы праяўляўся ў нашых учынках праз Хрыста Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім, вялікая падзяка вам за прысутнасць сёння і заўсёды, за кожную малітву і ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва дзякуем тым, хто на мінулым тыдні клапаціўся пра ўборку касцёла. Вялікая падзяка сёстрам, хору, міністрантам, супольнасці францішканскага ордэна свецкіх і ўсім, хто прычыніўся да арганізацыі нашага парафіяльнага свята, якое было ў мінулую сераду. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Сённяшні збор ахвяраванняў прызначаны на патрэбы Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Вялікі пост ужо трывае, ужо нямала часу трывае, і захвочваем не стамляцца, каб прыгожа, глыбока перажываць гэты час. Няхай нам у гэтым дапамагаюць велікапосныя набажэнствы, на якія сардэчна запрашаем. Набажэнства крыжовага шляху па пятніцах у нас адбываецца раніцай у 7:50 і вечарам о 17:15. На гэтым тыдні вячэрні крыжовы шлях рыхтуе супольнасць францішканскай моладзі Тау. Дзяцей і бацькоў на крыжовы шлях запрашаем па суботах о 11:30. Песні жальбы адбываюцца па нядзелях о 7:30 і 17:30. Прыгадваем аб тым, каб не адкладваць велікапосную споведь на апошні момант, на вялікі тыдзень. Кожны дзень з братамі мы перад кожнай святой імшой спавядаем. Яшчэ таксама вырашылі такую ініцыятыву правесці, каб у пятніцу перад пальмовай нядзеляй, то бок 27 сакавіка, пасля вячэрняй святой імшы зрабіць вечар канфесіяналаў. Вось будзем спавядаць, пакуль будуць панітэнты, людзі. Таму захвочваем карыстацца з гэтых магчымасцяў, каб ужо сапраўды з чыстым сэрцам распачаць вялікі тыдзень. Велікапосныя рэкалекцыі, прыгадаю, што нашыя парафіі ўжо адбудуцца праз 2 тыдні, з 20 па 22 сакавіка. Правядзе іх айцец Ануфрый Ольховік з ордэна Паўлінаў. Захвочваем ужо цяпер планаваць час, каб паўдзельнічаць у кожным дні рэкалекцыі. Вялікім посце асаблівым чынам звяртаем увагу на міласціну, стараемся скарыстацца з кожнай магчымасці міласціны. Ёсць такая магчымасць у нашай парафіі, ёсць такая скрынка пры выхадзе з касцёла, дзе можна пакласці якія-небудзь прадукты харчавання ці сродкі гігіены, якія валанцёры нашыя парафіяльныя перададуць людзям патрабуючым і людзям, якія у доме-інтэрнаце маладзечанскім пражываюць. Таксама, калі хтосьці хоча ахвяраваць што-небудзь на кветачкі, якія будуць упрыгожваць дэкарацыю гробу пана на Вялікдзень, таксама ёсць адпаведная скарбонка пры выхадзе з касцёла. За кожную дапамогу вельмі ўдзячныя. У наступную нядзелю, якая ў літургіі касцёла называецца нядзеляй радасці,
Да нас завітае дзяржаўны камерны хор Рэспублікі Беларусь, які выканае знакамітыя духоўныя творы Вівальдзі, Галуса, Палестрыны і іншых кампазітараў. Сардэчна запрашаем. Пачатак будзе пасля вячэрняй святой імшы о 19:10. Таму, кай ласка, захвочваем таксама, каб далучыцца да Бога, які да нас прыходзіць таксама праз гармонію і музыку. Запрашаем наведаць нашу краму, дзе можна набыць святое пісанне, духоўную літаратуру і часопісы, што можа быць таксама добрай дапамогай у перажыванні Вялікага посту. Таксама, здаецца, яшчэ ёсць капуцынскі бальзам і кава і многа чаго іншага. Сёння неяк асабліва хочацца, гледзячы на нашых парафіяначак дарагіх, сказаць Богу вялікае дзякуй за вас, за вашу прыгажосць, за усмешкі, за вашу радасць і таксама цярпенні і малітвы, якія ахвяруеце, за ўсё тое, што перажываеце. Паверце, хоць мы, мужчыны, рэдка, можа, гэта кажам, бо мы такія ёсць проста. Можа, самі не ўмеем гэта сказаць. Але ведаеце, што сапраўды гэта мы вельмі цэнім, і кожная з вас вельмі прыгожая, вельмі каштоўная. І, напэўна, Бог для кожнай з вас мае сваю дарогу, сваю такую, нейкі прыгожы шлях, і кожны з вас адарыў чымсьці непаўторным. І проста ведайце, што гэта ў вас ёсць, і няхай сёння гэтая свядомасць вас саграе, і мужчынская ўвага таксама саграе, і хай Бог благаслаўляе і сёння, і далей вось быць жанчынамі, сапраўды паводле Божага сэрца. Прыміце Божае благаслаўленне. Дарагія, таксама далучаюся да віншавання ў брата Владзіслава, усім жанчынам, дзяўчатам. Так, глядзеў трошкі, як вось брат Владзіслав віншаваў вас, і так прыгожа святлей стала ў касцёле. Таму сугравайце ўсіх сваёй усмешкай, дабрынёй. Няхай Бог вас трымае ў сваёй апецы. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Божа наш Ойча, накіроўвай сэрцы Тваіх верных і міласціва адорвай ласкаю ўсіх Тваіх слугаў, каб яны маглі споўніць усе Твае запаведзі, прабываючы ў любові да Цябе і да бліжніх, праз Хрыста Пана нашага. Амén. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амén. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражай нас у змаганні, супраць спакусаў і пастырства духа, будзь нам